Вітаю спадарства, вечаровы агляд навінаў, таксама аналітыка вашай увазе ў праграме Белсад-Зум. Віталій Бабін разам з вами пачынаем. Гістарычны момант. Беларуская дэлегацыя з каардынацыйнай рады афіцыйна далучаецца да парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. А да Лукашэнкі прыехалі дэлегаты панафрыканскага парламенту. Што гэта за дэпутаты? І размова пра тое, як інтэграл абыходзіць санкцыі дапамагае Расіі ў вайне супраць Украіны. Координацыйная рада ўпершыню ўзяла ўдзел у сесіі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы ў Страсбуры. Беларускую дэлегацыю запрасілі як прадстаўнічы орган дэмакратычнай грамадзянскай супольнасці, каб рэпрэзентаваць голас свабоднай Беларусі. Сярод іншага дэлегаты ўзялі ўдзел у паседжанні камітэту палітычных справаў і дэмакратыі, а таксама сустрэліся з новапрызначаным прэзідэнтам ПАРЕ Тэодорасам Русопулёсам. 30 студзеня у межах тэрміновай працэдуры ведомства пройдуць дэбаты наконт сітуацыі ў Беларусі ў кантэксце мінулай электаральнай кампаніі. Дэлегаты падрыхтавалі праект рэзалюцыі, якую могуць прыняць па выніках дэбатаў. Вынікам рэзалюцыі можа стацца заява аб непрызнанні легітымнасці Лукашэнкі ў якасці прэзідэнта Беларусі. З намі на сувязі Анжэліка Мельнікова, спікерка Координацыйнай рады, наўпрост са Страсбуру. Спадарня Анжэліка, вітаю вас. Вітаю вас, дзякуй за запрашэнне. Скажыце, чаму так важна зараз удзельнічаць у гэтай сесіі ПАРЕ, перадусім для беларусаў і для самой Беларусі? Координацыйная рада была упершыню запрошаная, дэлегацыя Координацыйнай рады, каб працаваць у сесіі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. І гэта не проста сустрэчы, гэта не проста пацісканне рук, але гэта сапраўды наш унёсак у працу парламенцкай асамблеі. Тут нашыя дэлегаты могуць удзельнічаць, і мы ўжо прымалі ўдзел у працы некаторых камітэтаў. Я пералічу іх. Гэта камітэт па палітычных справах і дэмакратыі, камітэт па юрыдычных справах і правах чалавека, камітэт па навуцы, культуры, адукацыі і медыа, камітэт па сацыяльных пытаннях, ахове здароўя і устойлівым развіцці і вельмі важны камітэт па міграцыі, уцекачах і пераселеных асобах. І тут трэба сказаць, што мы не толькі ўздымаем свой голас, голас беларусаў, і яшчэ раз фокусуем увагу міжнароднай супольнасці на нашых праблемах, але і глядзім трохі шырэй. Мы кажам аб тым, што мы еўрапейцы, мы бачым праблему вельмі шырока і робім свае прапановы. Між іншым, у нас ёсць магчымасць перадаваць свае прапановы праз спецдакладчыка, праз сакратара, і ўжо фінальныя рэпорты, справаздачы, яны ідуць з нашым улікам нашых заўваг, калі яны прымаюцца. Таксама тут вельмі добрая магчымасць для нас быць на паседжаннях палітычных груп. І учора мы былі на паседжанні палітычнай групы, таксама, так званай Альдо. І тут трэба сказаць, што нас сустракаюць так, што беларусы, вось мы ёсць ужо у еўрапейскай сям'і. Для нас вельмі важна тое, што гэта не нейкая кансультатыўная функцыя, а вось мы якраз такі ўжо з'яўляемся такімі, можна сказаць, паўнавартаснымі членамі гэтага працоўнага працэса. Вы ведаеце, што нашыя дэлегаты у тым ліку учора сустракаліся з новапрызначаным прэзідэнтам ПАРЕ Тэодорасам Русопулёсам. І на сустрэчы мы таксама абмяркоўвалі тое, што вельмі важна падтрымліваць менавіта структуры дэмакратычныя, не толькі грамадства дэмакратычнае беларускае, але таксама і развіваць самі структуры, як протапарламент, як протаўрад. Гэта вельмі важна для далейшай нашай працы. Я б хацеў бы запытацца яшчэ адносна таго, што вас прызнаюць у ПАРЕ, і адначасова з тым вось днямі стала вядома, што Сенат Польшы таксама прызнаў Координацыйную раду як парламент Беларусі ў выгнанні. Якія тут перспектывы адкрываюцца для вас у сувязі з гэтым? Гэта новае слова ў нашых узаемаадносінах беларуска-польскіх. Для нас гэта
показывая, як польскі парламент ставіцца да каардынацыйнай рады, як да парламента ў выгнанні. І Польшча для нас увогуле з'яўляецца прыкладам салідарнасці. У іх таксама была такая самая вельмі падобная гісторыя. І тут трэба сказаць, што польскі парламент, польскі сенат у сваёй рэзалюцыі аб так званых выбарах у Беларусі, ён прапісаў свой імпэт на тое, каб працаваць далей з каардынацыйнай рады. І менавіта вось ёсць там такая дэкларацыя аб тым, што каардынацыйная рада з'яўляецца парламентам у выгнанні. Гэта вельмі важна для таго, каб вырашаць далейшыя праблемы, падымаць іх у сенаце Польшчы і далей, каб яны ішлі, каб вырашаліся канкрэтныя задачы, якія ставіць перад намі зараз сёння гэты нялёгкі час. Многія задаюцца пытаннем, чым зараз займаецца каардынацыйная рада, бо пасля выбараў у каардынацыйную раду шмат хто з яе сышоў з вядомых людзей. Разам з тым, апошняе, што мы чулі, гэта слуханне па злачынствам рэжыму. Але практычна, што апошнім часам вы абмяркоўвалі, што вырашалі, якія ёсць, можа быць, вынікі? Па-першае, гэта вельмі важнае слуханне па адказнасці рэжыма Лукашэнкі. Упершыню мы рэальна зафіксавалі, як прадстаўнічы орган нашай грамадзянскай дэмакратычнай супольнасці, што Лукашенко з'яўляецца злачынцам. Канешне, ніхто ў гэтым не сумняецца. Але, па-першае, мы паслухалі рэальнае абгрунтаванне з тымі артыкуламі, якія былі у справаздачы Александра Ракіцкага. Александр Ракіцкі, як вы ведаеце, 24 гады быў у органах пракуратуры ў Беларусі, і былі таксама адзначаныя кваліфікацыі гэтых злачынстваў. Гэта значыць, што вось гэтыя справаздачы, гэтыя рапорты, якія зрабіў спадар Александр Ракіцкі, спадар Михаил Кірылюк, яны ў нас ёсць зараз на некалькіх мовах, яны перададзеныя далей да нашых партнёраў міжнародных для таго, каб не перагортваць гэтую старонку. І мы вельмі часта чуем, што у Беларусі як бы і так усе ведаюць, што Лукашенко злачынца. Не, паважаныя сябры, не. Мы зараз сканцэнтраваліся на нейкім сваім такім коле невялікім людзей, на якіх заўсёды была сканцэнтравана наша ўвага і наша камунікацыя. Але мы павінны выходзіць за гэта. Мы павінны паглядзець на тое, як рэальна за ўсе гэтыя годы прапаганда працавала з людзьмі ў Беларусі. І мы павінны разумець, што далёка не ўсе ведаюць пра злачынствы Лукашэнкі аж за 30 гадоў. Там быў не толькі палітычны пераслед, гэта ўсё пачалося не ў 20-м годзе. Паважаныя сябры, гэта пачалося яшчэ ў 90-х. І таму аб гэтым трэба нагадаць і людзям унутры Беларусі, і нашым партнёрам, каб ніхто ўжо не стаў размаўляць больш з Лукашэнкам. І вы бачыце, што цывілізаваны свет размаўляе з намі, з каардынацыйнай радай, з аб'яднаным пераходным кабінетам, са Святланай Ціханаўскай, і мы трымаемся разам. Канешне, у нас слуханні праходзяць і на іншыя тэмы. Мы слухалі не так даўно на платформе камісіі па адукацыі і навуцы каардынацыйнай рады. У нас былі слуханні аб беларускамоўных школах за мяжой, у тым ліку аб захаванні беларускамоўнай гімназіі ў Літве. Таксама вядзецца праца па інстытуту Астафея Валовіча, гэта незалежны беларускі універсітэт. Вось гэтыя слуханні таксама праходзілі, на жаль, у закрытым рэжыме, але яны маюць таксама канкрэтныя вынікі і канкрэтная праца вядзецца. Я на сувязі з усімі фракцыямі каардынацыйнай рады. Гэта так, здаецца, ведаеце, у паблік выходзяць такія нейкія каментары, не заўсёды добрыя, і відаць толькі тое, што, скажем так, негатыў, яго больш бачна. Але вельмі шмат людзей працуюць без усякага фінансавання. Гэта ўсё на валанцёрскіх такіх пачатках. І гэта не залежыць ад таго, што будзе ў нас фінансаванне ці не будзе. Мы ўсё роўна будзем далей рабіць сваю працу. Канешне, калі нас падтрымаюць нашыя партнёры, гэта будзе больш якасна, можа, хутчэй нейкія пытанні будуць вырашацца. Але пакуль зараз мы вось працуем так, і скажам, калі вось гэта проста у нас ёсць адказнасць. Калі нас людзі абралі, то ўжо тыя,
хто ўзяў на сябе гэтую адказнасць, яны проста не сыдуць з каардынацыйнай рады. Гэта маё уласнае вось такое ўраджанне аб людзях. Калі ўжо ўзяў на сябе адказнасць, то ты ўжо павінен адказваць перад людзьмі, якія цябе абралі. Вы ў Страсбуры сустракаецеся з цывілізаваным светам, а да Лукашэнкі сёння прыехала дэлегацыя панафрыканскага парламенту. Ці вам нешта вядома ўвогуле пра такі парламент, якая перспектыва ў рэжыму можа быць ад такой супрацы? Так, сапраўды, Лукашенко сёння сустракаўся з панафрыканскім парламентам, і насамрэч туды ўваходзіць 51 краіна афрыканскага кантыненту, у тым ліку дэмакратычныя краіны. Такім чынам Лукашенко хоча ўсё ж такі сябе легітымізаваць, паказаць, што ён шукае такія альтэрнатыўныя нейкія рэгіёны, дзе ён можа наладзіць гэтыя кантакты. Але вось што я вам скажу. Мы павінны таксама і ў гэтым выходзіць за межы сваёй зоны камфорта ці за межы тых ужо краін, з якімі мы працуем. ПАРЭ – гэта толькі пачатак. Я лічу, што мы, як каардынацыйная рада і ўвогуле дэмакратычныя сілы, павінны таксама глядзець і на Бліжні ўсход, і на краіны Афрыкі, там таксама дэмакратычныя краіны. Мы павінны з імі весці дыялог і разумець, як нам далей змагацца разам, каб вось прыйсці не толькі да вольнай Беларусі, але тое, аб чым мы кажам сёння тутай у ПАРЭ, да бяспечнага, вольнага, дэмакратычнага рэгіёна. Спадзяюся, што так і будзе. Поспехаў вам і ўсім дэлегатам каардынацыйнай рады. Вам дзякуй вялікі за размову. Силы паветранай обороны Беларусі, імаверна, збілі расійскі беспілотнік тыпу «Шахед» каля Мазыра. Пра гэта паведаміла маніторынгавая група «Беларускі гаюн». «Шахед» даляцеў да раённага цэнтру на адлегласці каля 6 кіламетраў. Іншыя навіны дня ўскарваць. У Гомельской области, дзе ледзь не штодня фіксуюцца заходы расійскіх беспілотнікаў, правядуць вучэнні сілаў тэрытарыяльнай абароны і правераць сірэны. Мэты трэнаванняў – навучыць камандзіраў кіраваць падраздзяленнямі, а асабовы склад – узаемадзеяць з вайсковымі часткамі ўзброеных сілаў. Великая Британия и Канада обновили санкцыйныя спісы пасля гэтак званых выбараў у Беларусі. Сярод іншых пад абмежаванне трапілі АМАП, Губазік, КДБ, Беларускі металургічны завод і Менскі завод шасцерняў. Акрамя таго, у санкцыйным спісе аказаліся старшыня ЦВК Ігор Карпенка, жонка дыктатара Галіна Лукашенка, а таксама прадстаўнікі сем'яў камандзіра Менскага АМАПу Дмітрыя Балабы і камандуючага ўнутранымі войскамі Мікалая Карпянкова. Гадзіннікавы бренд «Прамень» прэзентаваў новую калекцыю ў стылі слуцкіх паясоў. У ёй 5 мадэляў гадзіннікаў. Кожная мае скураныя раменьчыкі з арыгінальнымі ўзорамі. Да іх прыкладаюцца і зменныя шаўковыя шалікі ў падобным стылі. Каштуе гадзіннік больш за 400 рублёў. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку і дзякую, што вы з намі. Інтэграл дапамагае Расіі знішчаць украінскія гарады. Беларускі расследавальніцкі цэнтр у сваёй новай працы апавядае, як айчыннае прадпрыемства дастаўляе мікрасхемы на патрэбы расійскай арміі. Яны выкарыстоўваюцца для стварэння ракетаў і высокадальнай зброі. Расследовальнікі адзначаюць, мікрасхемы для расійскіх ракетаў інтэграл вырабляе на заходнім абсталяванні з выкарыстаннем заходніх сыравіны і камплектавальных. І гэта незважаючы на тое, што продаж у Беларусь стратэгічна важных матэрыялаў і абсталявання падвоенага прызначэння пад санкцыямі ЗША і еўразвязу, аднак схемы іх абыходу дазваляюць прадпрыемству атрымліваць патрэбныя камплектавальныя ў неабходнай колькасці. Да прыкладу, адзін з крытычна важных кампанентаў для мікрасхемаў – высокачыстая соляная кіслата трапляе на інтэграл праз Польшчу, Турцыю і Казахстан. А ў дакументах на прадпрыемстве месцам вытворчасці кіслаты наўпрост указаная Нямецчына. Расследавальнікі ўжо звярнуліся ў Еўракамісію з просьбаю патлумачыць разыходжанні ў санкцыйнай палітыцы ў дачыненні інтэгралу і яго дастаўцаў.
Падрабязней пра гэтае расследаванне мой калега Алесь Залеўскі паразмаўляў з кіраўніком беларускага расследавальніцкага цэнтру Станіславам Івашкевічам. У студыі Белсат Зум з вами працуе Алесь Залеўскі, і мы будзем тут абмяркоўваць апошнюю публікацыю беларускага расследавательскага цэнтра пад назвай «Смертаносныя мікрасхемы. Як інтэграл абыходзіць санкцыі і дапамагае Расіі ваяваць». Нагадаю, гаспадарству інтэграл гэта буйное прадпрыемства ў цэнтры Менску па вытворчасці мікраэлектронікі з 60-гадовай гісторыяй, але пасля пачатку расійскага ўварвання ва ўкраіну краіны захаду наклалі санкцыі, якія зрэшты не да канца працуюць. Як мы бачым, паводле публікацыі БРЦ, Стась Івашкевіч сядзіць насупраць мяне, і Станіслав з'яўляецца кіраўніком і адным з аўтараў гэтага расследавання, правільна? Рэдактарам атрымліваецца аўтар Святлана Яцкова, выдатны расследавальнік, і сутнасць расследавання ў наступным. Па-першае, зараз пры апошнім наступе Расіі на Украіну мы бачым многія кабы, кіраваныя авіябомбы, многія ракеты, якія падаюць. Яны ўжо не ўсе маюць заходнія мікрасхемы, як раней. Раней ва ўсіх патрабаваліся заходнія мікрасхемы. Зараз знаходзяцца цалкам імпартазамяшчоныя бартавыя кампутары. І там мы, вывучаючы ты фоткі, убачылі, што там ад траціны да паловы тых мікрасхем са значком расійскі «І» альбо маланка «Інтэграл». І мы зацікавіліся, што ж здарылася. Атрымліваецца, заўсёды это прадпрыемства Александр Лукашенко тут ездзіў, лаяцца пастаянна, кажа. Мы чарговыя там ярды ў вас влілі, а вы нічого не робіце. І тут раптам як яны змаглі імпарта замясціць. Адзін з сакрэтаў раскрыўся в тым, калі мы глядзелі відэо розныя з інтэграла. Мы спачатку думалі, што это проста нейкая кантрабанда, як на гарызонты наклейвалі, гарызонтаўскія налепкі наклейвалі на іх кітайскія лейбы. Не, былі кітайскія маніторы, на іх наклейвалі гарызонтаўскія лейбы. І это было нібыта вытворчасць гарызонта, хаця на самой справе это былі кітайскія маніторы. Але тут сітуацыя выглядае так, што сапраўды это беларускі мікрасхем, прытым у гіганцкіх маштабах. Это 6 мільёнаў мікрасхем паставілі на 130 мільёнаў долараў за 2 гады вайны. І в чым загадка? І загадка апынулася ў тым, што мы глядзім гэтыя відосы, і куча абсталявання, вони хваляцца, все заходняе. Немецкое, американское, японское, все абсталяванне заходняе. Маеш на увазе цяпер пра сам завод «Інтэграл», і што там абсталяванне. Вот я хацеў пра гэта ў цябе ўдакладніць. Па-першае, ты кажаш пра гэтыя 130 мільёнаў долараў, которые нібыта «Інтэграл», беларуская дзяржава, Александр Лукашенко зарабілі на продажы гэтых мікрасхемаў у расійскія ракеты, якія пасля б'юць па украінскім гарадам. Адкуль эта лічба? Я так разумею, она вынікае з нейкіх дадзеных па кліентам «Інтэграла» з боку Расіі. Адкуль у вас такія дадзеныя? Таму што цяпер нават пасля 2020 года нават дадзеныя па экспарту засакрэчаныя ў Беларусі. Прыйшлося знайсці інструменты, значыць, іншыя, расследавальніцкія, іх вялікая колькасць. Ёсць розныя міжнародныя базы, которые можна купіць, ёсць крыніцы, которые зліваюць, і мы зводзілі ланцужок за ланцужком самых розных крыніцаў. Ну, в любым выпадку ёсць гандлёвыя базы, да якіх мы атрымліваем доступ ад OCCRP, Міжнароднага цэнтру па вывучэнні арганізаванай злачыннасці і карупцыі. Вось такім чынам. Ну, вось і цяпер тады ўжо... Мы бачым там мытныя накладныя. То бок, ёсць накладныя, так, гандлёвыя, так, паміж... Інтэгралам і контрагентамі. Так, плюс таксама ВПК, кліенты расійская, так, военно-прамысловы комплекс. У такім разе, што тут забароненага? Могуць суб'екты гаспадарання з Беларусі гандляваць з суб'ектамі гаспадарання з Расіі. Які тут рэжым санкцыйны, ці пра які ты кажаш, парушаны? Ну, адразу скажу, что топ-5 клиентов это все звязанные с российской военкой. И тут справа, да, 130 миллионов долларов, это вельмі много, там, по-моему, в 1000 разоў павялічыўся прыбытак інтэграла з пачаткам вайны, але сутнасць нават не толькі ў гэтых прыбытках, але і ў тых, якую велізарную колькасць ракет яны ўзброілі, якія выбухнулі і забілі украінцаў.
Сутнасць парушэння санкцый, што адмыслова краіны захаду забаранілі пастаўляць абсталяванне, пэўныя тыпы абсталявання ў Расію, Беларусь і пэўныя тыпы сыравіны. І мы з аднаго са зліваў, да якога нам таксама далі доступ OCCRP, OCCRP? Так, OCCRP – это міжнародная расследавальніцкая структура аб'яднання журналістаў-расследавальнікаў міжнародных. Яны нам далі доступ да аднаго зліва, дзе мы бачым сакрэтную перапіску паміж паміж рознымі суб'ектамі такого холдинга «Росэлектрон». І яны там, значыць, пішуць, што вельмі кепска ўсё, інтэграл не можа гарантаваць своечасовых паставак, таму што ён занадта залежыць ад імпартаваных запчастак і сырых матэрыялаў. Падсанкцыйных, так, для сваёй вытворчасці. Заходніх. Там не было сказано заходніх, но это подразумевалось. Это было в першыя месяцы, значыць, пасля санкцый, калі яны ўсе панікавалі. А потым, значыць, а вот як стало потым, тут мы і расследовали. І вось як оно стало. 21 год. Мы знаходзім пастаўку, значыць, праз адкрытыя тэндеры, значыць, заархіваваныя в інтэрнэце. Інтэграл закупае саляную кіслату чысцінёй 99,999 тысячных. Такая кіслата не вырабляецца. Яна забароненая для імпарта ў Беларусь, правильно? Бо яна вельмі важная для того, каб шліфаваць кремній да такой ступені, каб там можна было рабіць мікрасхемы. Вось, это, значыць, пэўныя дробнасці. Бо інакш яна будзе грубая, і пэўныя дробнасці мікрасхемы ты там не зробіш, толькі значна большая. Значыць, інтэграл закупае у нямецкі бренд Wacker Chemie, фабрика, у кампаніі лагістычнай Урсека, якая спецыялізуецца, нямецкая, якая спецыялізуецца на перавозе хімікатаў. 2022 по 2024 ланцужок мяняецца так, што Урсека прадае праз Польшчу, праз Турэччыну, з Турэччыны ў Казахстан, фірме з адным супрацоўнікам з Казахстана, расійскай кампаніі «Сілтрон», значыць, Расіі, яшчэ адной беларускай кампаніі «Дзігна НТМ», і яна ўжо прадае інтэграл. Вот такая схема. Мы там адсачылі вельмі шмат, дзе па вазе і па датах супадаюць гэтыя пастаўкі, па чысціні яны супадаюць, дзесьці указаная краіна Нямецчына. Карацей, так ці інакш мы бачым, што это адны і тыя ж партыі ідуць туды, але заўсёды в такіх расследаваннях ёсць пытанне: окей, так можа быць, нямецкі вытворца проста не ведаў, куды ён паедзе, но просто прадаў в Казахстан. Ну, але, значыць, вот, зноў жа выдатная расследавальніца Светлана Яцкова знайшла дакументы з абсалютна іншых крыніц, што сын саўладальніка Урсека, это нямецкая кампанія, што ён у 23-м годзе расійскаму атрымальніку даваў крэдыты асабіста, а тыдзень таму стаў яе саўладальнікам. Атрымліваецца, на высылальнік з Нямецчыны бацька, атрымальнік у Расіі забаронены сын. Такая нямецкая сям'я расійскага паходжання. Нейкі фідбэк пасля публікацыі, пасля таго, як вы пачалі займацца гэтай справай, я дапускаю, службы адпаведна таксама ведалі пра гэта. Ці гэтая схема працуе дагэтуль? Бо я так разумею, схема, пра якую ты сказаў, што любая падсанкцыйная прадукцыя можа трапляць у Беларусь вось праз Еўропу, Турцыя, пасля Цэнтральная Азія, так, і там ужо праз Расію. Яна можа як бы так на ўсе лады працаваць, так, і для любой фактычна падсанкцыйнай прадукцыі. Яна дагэтуль жывая, эта схема? Яна, я табе скажу, што гэта ўжо прагрэс, што ёсць гэтая схема. Таму што дагэтуль схема была зусім простая, калі санкцыі абыходзіліся так званым перарваным транзітам, которая абсалютна прымітыўная схема, яны просто везуць з еўразвязу, завозяць у Беларусь тое, што нельга завозіць. Палякі кажуць: стойце, так нельга ж Беларусь. Яны кажуць: мы не в Беларусь, мы праз Беларусь в Казахстан. Ясная справа. И у нас были расследования, где мы показывали на реальных документах, что вот то, что они предъявляют полякам, а вот уже то, что они предъявляют Беларусь. То же самое на вывоз. То, что заборонено было до экспорту, они тупо гнали праз мяжу. Это увогуле схема нічого не каштавала. А зараз яна хотя бы нечего каштуе. Ну, зараз, я думаю, я спадзяюся, што ў выніку шэрагу такіх расследаванняў і гэтыя схемы стануць значна даражэйшымі, хаця тут, конечно, значна больш варыянтаў. Значыць, праз В'етнам ганяюць, праз Кітай ганяюць, зноў жа ў нашым этом расследаванні.
Стас, это уже не первое расследование. Я думаю, наши глядачи, мы ж тут не будем все раскрывать, правильно, падчас этой размовы, калі ласка, так, лінк, я спадзяюся, будзе таксама под гэтым відэа, так, ну і БРЦ, думаю, праз VPN, калі вы з Беларусі, можете знайсці таксама гэтыя звесткі і сам артыкул почитать. В целом, БРЦ это уже не первое расследование датычна ўдзелу беларускіх прадпрыемстваў у вайне в России, так, працу на патрэбы той военной машины российской. Калі вось в целом ацэньваць маштаб удзелу Беларусі вось у гэтай военной эканоміцы, яна з цягам часу малее, яна павялічваецца. Як ты бачыш гэтую дынаміку? Все больш Беларусь удзельнічае в таких схемах, так і пастаўляе прадукцыю на фронт, менш, больш баіцца, менш баіцца. Як ты бачыш гэта вось в дынаміцы? Я не могу дать объективные картины, потому что я бачу только, мы с моей командой бачим только, видите, как лучиком острым света, значит, некий фрагментик. Але по тых фрагментах, что мы бачим, есть такое вражение, что напоўніцу инвестуется в действия в развіццё вытворчасці, як, напрыклад, вытворчасць снарядаў у Беларусі, а дзесьці ў перанакіраванне нейкай вытворчасці, ну і, само собой, прадпрыемствы, якія ўжо былі заточаныя на военпрам, яны працуюць з вялікай загрузкай. Тут відавочна, што з гэтага зараз атрымліваюцца звышпрыбыткі, але зразумела, што тут можа апынуцца такая сітуацыя, калі спыняецца вайна, то, як часта у нас бывало, калі спачатку мы нарабілі цэментных заводаў, значыць, будавалі іх, калі был пік рынку, дабудавалі, калі рынок схлопнуўся, і неясна было рабіць, што з гэтымі ўсімі цэментнымі заводамі. Так што, але... Дрэваапрацоўка тое ж самае. Тое ж самае. Стас, ну вось ты цяпер на Белсаце, так? Ну, адно з шматлікіх месцаў фактычна, так, дзе беларусы могуць іншым беларусам унутры краіны, у тым ліку, так, расказаць пра тое, што ўдалося, так, выведаць, расследаваць, каб нейкую карціну падзей у Беларусі прадставіць. Тое ж самае на Еўропу расказваем, як гэта адбываецца. І ў нас ёсць натуральная місія, так, умоўна, даваць інфармацыю, там, дэмакратычныя, нацыянальна арыентаваныя каштоўнасці, і мэта в ідэале стварыць такую сітуацыю, каб Белсат мог працаваць у Беларусі і быў зарэгістраваны там і каналам. Калі казаць пра цябе, твою каманду, вот што бы ты хацеў высветліць, вырасследаваць, так, якая твоя такая мэта звыш на бліжэйшы час, падзяліся з намі. Ну, у нас былі такія... Чаго чакаць, так? Адкрыццё якіх таямніцаў нам яшчэ чакаць? Мы, значит, блакітнай марай, пачынаючы з 19 года, калі на Белсаце мы ўпершыню абнародавалі расследаванне, якое мы ўжо год займаліся расследаваннямі, і якое ўпершыню лезла да сына Александра Лукашэнкі, Віктора, это быў тады абсолютны шок. Значит, у нас была мара знайсці маёмасць Александра Лукашэнкі. У гэтым нас перагнаў Белпол, значит, які, дзякуючы зліву, показаў маёмасць, якая хутчэй за ўсё належыць Лукашэнку на Краснай Паляне. Потым другое расследаванне мы ўжо удзельнічалі супольна з Белполам у ім, дзе адкрылі участак, які Александр Лукашенко атрымаў, хутчэй за ўсё ён атрымаў на беразе мора Абхазіі, запісаны на ягонага ахоўніка. Прымору адразу, так. Так. Вось, тады яшчэ, значыць, мы расследавалі, што саўладальнікам бізнеса там з'яўлялася сям'я мясцовага, ну, мэра этого пасёлка, суседнего з тым, дзе нарадзіўся прэзідэнт, і яна же сям'я абхазскага вора в законе, дакладней, абхазскага крымінальнага аўтарытэта, які быў правай рукой украінскага вора в законе Полтава. Так, ну, тым не менш, значыць, у мінулым годзе удалося дамагчыся таго, што пачалі звяртаць увагу на тое, што ў гаманцоў ёсць гэтак званыя проксі, на якіх яны рэгіструюць фірмы. Супраць іх санкцыі не вводзілі, зараз пачалі вводзіць. На гэты год самае галоўнае, што мы бачым, абсалютна спакойна трымаюць гаманцы Лукашэнкі і відавочна лукашэнкаўскія грошы у еўразвязе на рахунках кіпрыёцкіх офшорных правайдераў, гэтак званых. Это фірмы, які asset management companies называюцца па-ангельску. Фірмы, якім просто багатыя людзі давяраюць свае багацці. Значит, тут нічого незаконного нема, але незаконна і скандальнае тое, што яны вельмі часта бяруць грошы крыміналу, бяруць грошы ў тым ліку дыктатараў, якія пад санкцыямі, для таго, каб менеджыць іх. І
нягледзячы на тое, што мы летась зрабілі расследаванне пра тое, як пра кампанію кіпрыёцкую, якая абслугоўвае Віктора Шэймана. І палітыка выдання такое еўрапейскае звярнулася да гэтым з Еўракамісіі і спыталася, што вы з гэтым робіце. Еўракамісія некаторы час аднекілася, потым пад ціскам журналістаў сказала, што мы перадалі это кіпрыёцкім уладам, цяпер это іхная праблема. Значыць, і кіпрыёцкія ўлады на гэтым такое ўражанне, што нічога далей не адбываецца. Золата Лукашэнкі знайсці, вось твая мэта. На рахунках кіпрыёцкіх афшорных правайдераў мы нават знайшлі, ўжо знаходзім некаторыя тыя грошы. Праблема з тым, што кіпрыёцкія ўлады адбіваюцца ад таго, каб нешта з гэтым рабіць. Дзякуй вялікі за размову. Станіслав Івашкевіч, кіраўнік беларускага расследавацельскага цэнтра, быў у нас у гасцях. Мы абмяркоўвалі апошняе ягонае расследаванне, ягонай каманды, пра тое, якім чынам інтэграл гандлюе з прадпрыемствамі ваенна-прамысловага комплекса Расіі, зарабляе на гэтым, прынамсі, $130 мільёнаў. Ужо пра гэта паведаміў там нам сёння Станіслав. Прадпрыемствы Беларусі зарабілі, а пасля гэтыя схемы трапляюць в Іскандэры і іншыя ракеты, которые вісяць в Украіну. Гаспадарства наперадзе праграма онлайн. Разам прыглядаемся да самых важных публікацый у нашых сацыяльных сетках. Запрашаю. У Мінску з'явіліся новыя нізкапольныя трамваі. Пакуль блакітныя вагоны ездзяць па двух маршрутах сталіцы. Транспарт адрозніваецца не толькі тэхналагічнасцю за конт USB-раз'ёма ў салоне, Wi-Fi ды GPS, але і бяспечнасцю. Паводле Мінск-транса канструкцыя трамвая зніжае рызыку траўмавання пешаходаў. Убачыць новыя трамваі можна не толькі на сталічных вуліцах, але і на нашай старонцы ў Фэйсбуку. Вынікі псеўдавыбараў прэзідэнта ў Беларусі, на якіх Лукашенко атрымаў ад ЦВК каля 87% галасоў, нікога не здзівілі, але ж былі ў асноўны дзень галасавання моманты, якія не маглі не звярнуць на сябе ўвагі. Што найбольш запомнілася, гэтае пытанне нашыя калегі з YouTube-каналу Белсат Лайв задалі гледачам. У апытанні ўзялі ўдзел каля 300 асобаў. Для бальшыні найбольш яскравым момантам 26 студзеня сталася гэтак званая дыверсія шпіца Умкі, які прыйшоў з Лукашэнкам на выбарчы ўчастак. Каля траціны ўдзельнікаў адзначылі акцыі беларусаў замежжа супраць псеўдавыбараў, 4% запомнілі танцы і спевы ў імя Лукашэнкі і столькі ж буфеты на выбарчых участках. Дрэды або прычоска з заблытаных валасоў досыць папулярная сёння, асабліва сярод моладзі, а вось 2 або 3 стагоддзі таму такая з'ява на галаве лічылася хваробаю і на беларускіх тэрыторыях называлася каўтун. Падрабязней пра захворванне, якое лічылася самым беларускім, апавялі нашыя калегі ў праграме «Вусы з карыны». Цалкам паглядзець выданне можна на YouTube-канале Белсат History. Каўтун выглядае як досыць непрыемная штука. Гэта пасма зблытаных нямытых валасоў, якія зліпаюцца ў камяк на галаве. Прычым каўтун мог быць як адным невялікім, нібыта асобная касічка, а мог ахопліваць усю галаву і складацца са шматлікіх пасмаў. Звычайна каўтун суправаджаўся запаленнем лоевых залозаў на галаве, з-за чаго валасы яшчэ больш зліпаліся. У іх жылі вошы, вакол іх лёталі мухі, і выглядала ўсё гэта вельмі часта неэстэтычна. Гэта што, як панкі? Толькі ў 16 стагоддзі? Можна і так сказаць. Першыя пісьмовыя ўзгадкі пра каўтуны адносяцца да 16 стагоддзя. Яны сустракаліся па ўсёй Еўропе, але калі ў заходняй і цэнтральнай Еўропе з каўтунамі лекары пачалі змагацца яшчэ ў сярэднявеччы і проста зразалі іх, то ў Рэчы Паспалітай каўтуны не чапалі. Па выніку, у навуцы гэта з'ява атрымала назву плікапалоніка. Першага коргі-паліцыянта ў Кітаі пазбавілі прэміі чатырохлапы на мянушку Фудзай, што значыць шчасліўчык з леташняга студзеня служыць у правінцыі Шаньдунь у якасці рэзервовага сабакі для выяўлення выбуховых рэчываў. Аднак ласункі і цацкі, якімі Фудзая
узнагародзілі за вынікі года, у яго забралі. Выявілася, што пухнаты паліцыянт спаў на працоўным месцы і памачыўся ва ўласную міску. Відэа з фудзаем знойдзеце на старонцы Белсату ў інстаграме. На гэтым у нас усё. Дзякую за ўвагу і вашай рэакцыі. Заставайцеся з Белсатам. Да хуткай сустрэчы.